Некалькі год пазбаўлення волі. Такое пакаранне пагражае жыхару Гродна. Грамадзянін абвінавачваецца ва ўчыненні насільных дзеянняў у дачыненні да жанчыны. Па дадзеным факце распачаты судовы працэс. Обвиняемый, демонстрируя свое физическое превосходство, пренебрежение к установленным правилам поведения в обществе, применил физическое насилие в отношении женщин, которая выполняла свой долг по наведению порядка, а именно очистке города от антигосударственной символики. Он нанес не менее 2 ударов по лицу и туловищу, удерживал ее за одежду, бросал потерпевшую на асфальт, таскал за волосы и хватал за руки и шею. Следчае мерапрыемства па гэтым правапарушэнні завершаныя. Справа перададзена ў суд Кастрычніцкага раёна Гродна. Пакуль прайшло першае пасяджэнне, дзе былі разгледжаны сабраныя следствам матэрыялы. Канчатковы вердыкт будзе вынесены пазней. Як адзначаюць юрысты, у адпаведнасці з артыкулам крымінальнага кодэкса максімальным пакараннем у такім выпадку з'яўляецца пазбаўленне волі да 3 год.